Чэрці працягваюць закатваць в асфальт грамадзянскую супольнасць і незалежныя СМІ. Путін піша пісьмо украінцам. Міністр внутраных спраў Украіны Арсен Аваков пайшоў у адставку, а ў Драгічыне тым часам думаюць, як назваць новыя вуліцы. Паважанае гаспадарства, добрый вечар. Мяне зваць Дміцер Міцкевіч, і вы глядзіце праграму без акрэдытацыі. І менавіта гэтыя тэмы сёння мы будзем абмяркоўваць. І рабіць гэта разам са мной будуць Марыя Лекух, рэдактар праекта «Вот так». Добрый вечар. Добрый вечер. Артём Брухан, былы намеснік начальника отдела культуры Берасцейскага аблвыканкаму. Добрый вечер. И Евген Магда, директор Института сусветнай палітыкі Украина. Добрый вечер. Пачнем давайте з найбольш актуальнага. Напэўна, сёння раніцай прыйшлі нават да журналістаў Белсату. То бок ужо дайшла чарга і да тых людзей нават по другому разу кагосьці. Ператрусы, затрыманні, таксама закатваецца в асфальт грамадзянская супольнасць, каля палітычныя структуры. Зразумела то, што гэта кампанія застрашэння, зразумела, што будуць спрабаваць кагосьці прыцягнуць да нейкай там адказнасці, яны па сваіх так званых законах. Зразумела, што зараз чэрці праходзяцца катком па ўсёй грамадзянскай супольнасці, але давайте мы трошачку прааналізуем. Давайте паспрабуем адкінуць у бок эмоцыі, хаця зрабіць гэта вельмі складана. Мяне самога вся эта сітуацыя вельмі накаляе. Давайте падумаем, дзеля чаго гэта робіцца зараз вось канкрэтна гэты момант, якія задачы яны перад сабой ставяць. Артём, давай пачнем з цябе. Дякую. Ну, па-першае, што, канешне, трэба адзначыць, што зачыстка грамадзянскай супольнасці, усіх НДА, усіх медыа, гэта, безумоўна, стратэгія, прадуманая стратэгія, мэтанакіраваная стратэгія. І адзін з момантаў, таксама, які бы хацеў сказаць, што гэтая стратэгія ў першую чаргу накіравана на такія нацыянальна незалежна арыентаваныя сілы. Незалежныя СМІ, незалежныя НДА, якія на першую чаргу ставілі цэннасць незалежнасці Беларусі. То бок гэта такі план па зачысткі грамадзянскай супольнасці не толькі в межах рэпрэсавання грамадзянскай супольнасці антилукашэнкаўскай, так? Але я думаю, што гэта і такой ланцужок далей ідучы, каб зачысціць усе сілы, якія маглі бы ў будучыні выступаць за і асвячаць, то бок, расійскі ўплыў на Беларусь. Я думаю, што гэта такое не толькі мэта Лукашэнкі і Макеева, думаю, але гэта і расійская метанакіраваная палітыка, якую, можа быць, праводзіў прывез Патрушаў, калі казаў, што НДА гэта вельмі апасны інструмент захаду, так? Таму я думаю, што гэта савпалі інтарэсы Лукашэнкі і Крымля па зачысткі грамадзянскай супольнасці. Ну, я, честно говоря, как гражданка России, примерно намного лучше понимаю, что думает Кремль и что делает Кремль, чем то, что происходит в Беларуси. Я не думаю, что, честно говоря, может быть, я ошибаюсь, что это прям план Кремля по подавлению самостоятельности Беларуси, потому что у Кремля просто много сейчас своих дел, например, выборы в Государственную Думу. Вот. Но Кремль дает важное ощущение у Лукашенко спины. То есть Лукашенко понял, что еще одной Украины Кремль не потянет и не готов к ней. И он может делать, что хочет, и Москва будет его молча поддерживать. То есть там нет, я не уверена, что там совсем нет спецслужб российских, потому что я узнаю иногда так брата Колю, почерк узнаю просто. Вот. Но Лукашенко может дойти до любого дна, и Москва ему ничего не скажет. Ну и как поддерживать тоже не будет, просто потому что очень много своих дел. Вот это как бы у меня такое ощущение. Можна я по-сусідськи скажу? Тому що все-таки в Україні уважно дивляться за тим, що відбувається в Білорусі. І, я не знаю, як
не кожен день, але достатньо регулярно мої знайомі білоруси почали перебиратися в Україну. І це такий показник значний, як на мене. Так от, як на мене, це політичні вимоги, швидше за все, Путіна, щоб Лукашенко якомога більше перетворювався на останнього диктатора Європи. Путіну це потрібно в загальному контексті. Він же хоче і він демонструє в різний спосіб, що Заходу доведеться з ним домовлятися. А хто такий Лукашенко порівняно з Путіним для Заходу? Це людина, до якої вони звикли, яка, ну, так чи інакше, понад чверть століття залізною чи не залізною рукою, але там з різними сталевими причиндалами керує Білоруссю, і це відповідно, ну, його такий диктаторський стиль, він вже звичний. І Лукашенко за останній рік він в змаганні з Путіним за титул останнього диктатора Європи вирвався далеко вперед, хоча перед цим Путін його впевнено переганяв за великим рахунком. І зараз на тлі Лукашенка Путін виглядає, ну, ще трошки, і підуть делегації з тим, а давайте його повертати і до вісімки, і куди завгодно. Я думаю, що логіка приблизно така. У меня, кстати, есть ощущение, что Путин еще обкатывает, наблюдает, как срабатывают условно современные способы давления, потому что расстреливать-то сейчас, в общем, пока нельзя еще оппонентов. Вот. А посмотреть, что можно сделать и как отреагирует, в общем, довольно похожий менталитет. Ну, в общем, у меня есть ощущение, что Беларусь для Москвы – это полигон. В том числе, потому что я вижу, как сейчас, а у меня сейчас сидят там, ну, пока условно по тюрьмам, потому что там есть много разных названий у этих тюрем, там, временные, там, изолятор временного содержания, еще какие-то административные аресты, и как, например, их гоняют по кругу, то есть вышли и снова зашли, вышли. Я понимаю, что происходит некий процесс обучения, как это не смешно, не только поддержки, но и обучения. Угу. Мне тут цікаво вось што. Марыя, як ты думаеш, на што была накіраваная вот зараз менавіта гэтая такая зачыстка? Вот менавіта яе мэта з пункту гледжання Лукашэнкі. Ну, мне кажется, что, во-первых, прошел год, ровно год с момента, когда он не переизбрался президентом, и он точно знает, что уж, ну, то есть он обманывать может кого угодно, но про себя-то он точно знает, что он не президент. Все закончилось. То есть даже там крохи легитимности закончились. Очень, очень заметно, как гайки закручиваются в ответ на какие-то довольно, надо сказать, мягкие, совершенно не ну, лишенные зубов действия Европы. То есть Европа не то что давит, но реагирует он овер. Он прям, ну так, превентивно, в ожидании, что будет хуже. Вот. Ну и спокойнее жить, когда у тебя ничего нет. Ну, по крайней мере, когда ты не видишь возмущения. А он явно боится, потому что прошел год, и он боится какой-то годовщины. Тогда как-то год назад люди собрались, они и сейчас могут собраться, интернет-то не выключен. Вот. И, видимо, есть ощущение, что... Ну, то есть он ощущает, что под ним вот весь его трон гуляет, а какие действия надо предпринимать, кроме привычных, там, закрыть журналистов, хотя журналисты не очень влиятельны, прямо скажем, их нет, там, напугать всех так, чтобы еще там 5 лет тихо сидели. И при этом он не очень понимает, мне так кажется, попадают его действия в цель или нет. А можна я додам? Мені здається, що Лукашенко ж він за освітою радянський історик, і там йому формулювання революційної ситуації, коли верхи не можуть, а низи не хочуть, вбивали в голову як історію КПРС, ну, достатньо чітко. І він, я думаю, це його матриця мислення. Тобто він всіляко намагається у зрозумілий йому спосіб показати, що верхи можуть. А те, що низи не хочуть, ну це, ну так би мовити, це ж другий компонент революційної ситуації, на нього можна не зважати. І все-таки я схиляюсь до того, що
російський вплив в цьому питанні, мабуть, я не знаю, як найбільший, але помітний. Надто часто вони зустрічаються з серпня. На білоруському телебаченні працюють фактично російські інформаційники, і вони формують картинку як хочеш. Тобто той самий Азарьонок – це ж тільки обличчя, а ті, хто за ним, за його спиною, вони з російськими паспортами. Це дуже очевидний факт. Да, і коли можна додати у контексті конституційної реформи, яка планується. Гэта зачыстка грамадзянскай супольнасці, таксама і тая рэформа, безумоўна, яе двигае і кіруе у гэтым напрамку Лукашенко Кремль. Але Лукашенко не жадае по сцэнарыю Кремля рабіць гэта. І вось тут канфлікт інтарэсаў праисходзіць, але у глобальным сэнсе інтарэс зачысткі супольнасці перад правядзеннем вось гэтай канстытуцыйнай рэформы, ён супадае. Таму з такой вялікай радасцю Лукашенко і ягоныя спецслужбы гэтым і займаюцца. І, па-другое, сама зачыстка грамадзянскай супольнасці медыа, гэта барацьба, яна можа быць, прынесці результат, але галоўнае гэта запужаць, каб грамадскасць перад канстытуцыйнай рэформай, перад менавіта вось гэтым электаральным цыклам, які не планаваўся, яна была дэмаралізавана, яна была фактычна знішчана. І вось у кантэксце планавання вось гэтай канстытуцыйнай рэформы гэтая зачыстка, яна вельмі добра кладзецца ў гэты кантэкст і з боку Расіі, і з боку Лукашэнкі. Тут, мне здаецца, якраз такі вось гэтая заўвага пра канстытуцыйную рэформу вельмі важная, таму што для мяне гэта таксама выглядае як падрыхтоўка грунту для правядзення гэтай электаральнай кампаніі. Таму што лукашысты разумеюць, што яны проста не вывезуць яшчэ адзін электаральны цыкл вось у такім тэмпе, як быў папярэдні. Адпаведна, яны зараз робяць все дзеля таго, каб там всіх заглушыць, заціснуць і правесці яго максімальна там ціха і мірна. Каб увогуле ніякіх галасоў не было. Тому што, зноў жа, яны будуць гэта фальсіфікаваць, яны будуць вынік маляваць такі, які ім трэба, і яны хочуць, каб проста гэта ніхто не паказваў. Гэта відавочна. Але пры гэтым вельмі важным будзе тое, што мы ўбачым у праекце гэтай канстытуцыі. Ці пагадзіўся Лукашенко на ўмовы Кремля, ці не. Таму што калі гэтыя змены будуць такімі касметычнымі і не будуць датычыцца нейкіх рэальна сур'ёзных сфераў, тады можна будзе казаць, што Лукашенко на схему Кремля не пагадзіўся і паспрабуе зноў зрабіць з дзядзі Вовы дурня. Але калі вот ужо тое, што апублікаваў учора містер Воскресенскі, гэты праект Воскресенскага прадугледжвае, між іншым, ужо абмежаванне прэзідэнцкіх тэрмінаў, всего толькі на 2 можна будзе ісці, таксама абмежаванне прэзідэнцкай улады, больш паўнамоцтваў для парламента, там статус вельмі важны для так званага ўсебеларускага народнага сходу, то бок і, што цікава, узрост балатавання ў прэзідэнты быў падвышаны з 35 гадоў да 40 гадоў. І пражыць в Беларусі для того, каб балатавацца, патрэбна не 10 гадоў, як цяпер, а 20. Пакуль гэта толькі праект, мы не ведаем, што яшчэ будзе ў рэальнасці, але вельмі падобна на тое, што гэта якраз і недалёка ад таго, што могуць выставіць на гэтак званае галасаванне. Дык вось, Артём, як па-твойму, гэта на што накіравана, в чым мэта, в чым задумка вось гэтага праекта? Гэта сапраўды Лукашенко збіраецца, значыць, там здавацца і нейкім чынам абстаўляць свой сыход, альбо все не так проста? Дастаткова складанае пытанне. Я думаю, што вось я учора праглядзеў, так не ўчытваўся ўвесь гэты праект, але там есть адзін з артыкулаў вельмі цікавы, дзе прэзідэнт мае права выносіць на рэферэндум гэтую канстытуцыю. То бок касметычныя гэтыя перамены, што 2 срокі, што там павялічваецца роля партый. Я думаю, што гэта было патрабаванне Кремля. І фармальна яно будзе выканана.
То бок, калі там Путін ці хтось інший спытае, то фармальна дамоўленасці выпаўнены. Срокі агранічаны, партыйная роля зрасла. Але яшчэ ствараецца нейкі такі аналаг там, прэзідыума КПСС, да, вось гэта ВНС, і ёсць яшчэ вось гэтыя, так бы мовіць, невялікія артыкулы, якія усе гэтыя змены, фактычна яны могуць іх адмяніць у любы час. І той самы прэзідэнт. Увогуле здараецца так. Так бы мовіць, прэзідэнцкія паўнамоцтвы яны змяншаюцца, але у него есть інструмент, каб гэтыя паўнамоцтвы сябе вярнуць. І гэта і ВНС, і Канстытуцыя. Таму я думаю, што гэта такі хітры крок Лукашэнкі, каб фармальна выканаць дамоўленасці, якія верагодней усяго былі ў Сочы даны, да? І з тым застацца ва ўладзе, нікуды не сыходзіць. Есть какой-то вот такой, то есть чтобы Лукашенко как бы стал над всем аппаратом вообще существующим в стране, отец нации? Ну, исходя из тех статей, которые я видел, потому что ее не всю выложили, они только некоторые статьи, из тех статей, которые я видел, по крайней мере, такого инструмента, как в Казахстане, да, или про отца нации, нет, судя по всему, не будет использоваться. Я думаю, что гарантию ему будет давать вот этот ВНС, Всенародное собрание. И там есть часть, по-моему, в этой Конституции, где даются гарантии безопасности президенту и его семьи, даже который уже сложил полномочия. То есть в Конституции прописано не то, что он будет отцом нации. То есть такое как бы вот, замечание очень важное насчет отца нации, поэтому мы этого не видим, но гарантии он все равно какие-то потребовал, чтобы они были прописаны в Конституции. Я думаю, что это тоже то, что он договорился в Сочи с Кремлем, чтобы в Конституции были ему прописаны какие-то гарантии, что его не тронут, с ним ничего не сделают. Я тільки додам з історичного досвіду. На початку 2014 року Віктору Януковичу зразу низка дипломатів давали гарантії, а він обіцяв, що будуть вибори наприкінці 2014 року. Ні, ну на той момент тривав Євромайдан. Я далекий від порівняння абсолютного подій в Україні і в Білорусі, але хочу сказати, що за певного розвитку подій, і це мають розуміти і в Москві, і в Мінську, і в Києві, і в Варшаві, і в Вільнюсі, і в Вашингтоні, і в Берліні, де завгодно. За певного розвитку подій ці всі гарантії, які б вони не були, вони абсолютно нічого не варті. І насправді це, як на мене, це дуже великий самообман шукати подібні гарантії в такій ситуації. Ну, навіть якщо зважати на те, що виступи серпня-грудня 2020 року були наймасовішими в історії Білорусі. Я думаю, што з гарантыямі справа ў тым, што Лукашенко сам выдатна разумее, што ад расейцаў ён ніякіх гарантый не атрымае. Таму што вот хто-хто, а Лукашенко выдатна ведае кошт словаў Пуціна і ўвогуле вось, ну, кошт словаў Крэмля. Мне здаецца, то, што вось гэтую сітуацыю ён разумее вельмі добра, і таму ён будзе старацца лавіраваць ажно да самага канца. І гарантыі з боку Расіі для яго не гарантыі. І вось менавіта таму я і дапускаю магчымасць перамоваў Расіі з Захадам па беларускім пытанні, таму што вось гэтых перамоваў і гэтага статус-кво патрабаваў бы сам Лукашенко. Таму што гэта якраз такі дало б яму нейкія гарантыі. І вось ён, мне здаецца, в гэтым, вот гэта ён разумее вельмі добра. Вот таму гэты сцэнар нейкай дамовы Расіі по гэтай канстытуцыйнай рэформе і па сыходзе Лукашэнкі з Захадам мог бы быць верагодны, таму што, па-першае, вось гэтае патрабаванне Лукашэнкі, па-другое, мне здаецца, для Расіі таксама патрэбна нейкая гісторыя поспеху. В стасунках з Захадам паказаць, што, глядзіце, вось, ну, мы дамоваздольныя. Вот мы можам вырашаць нейкія праблемы, таму што за апошнія гады яны вельмі шмат гэтых праблемаў настваралі, а экономика подсказывает то, что разруливать их все равно придется. Мария, как ты думаешь?
Мне Вот. кажется, и Запад сейчас ему не даст таких гарантий, но, по крайней мере, он подозревает, что Запад не очень готов давать такие гарантии, и у него так Милошевич где-то внутри там бьется в голове периодически, не только, потому что Запад все-таки довольно большая и сложная структура, существует Гаагский трибунал, на который он уже точно наработал, то есть прям наработал, я думаю, лет на 15, а то и больше. Вот. У него достаточно удивительных и темных дел, которые мы еще и не знаем. Но кроме того, что мы знаем, я уверена, что он, конечно, психопат и убийца. Собственно, как они там оба, два красавца, что Путин, что Лукашенко. Вот. И в этой ситуации Запад же это не какая-то одна структура, там, Евросоюз, который ему что-то пообещал. Это некоторое количество разных стран, которые, конечно, с одной стороны, могут ему там пообещать, что ты там улетишь в Эмираты к нему тоже не очень спокойно. Вот. А с другой стороны, будет же новое правительство в Беларуси, и оно абсолютно осознанно выкатит Западу претензии, что, друзья, этот человек убил столько людей, украл столько, он точно подсудимый Гаагского трибунала, давайте его возвращать. И получится, что такие договоренности для Европы противозаконны просто-напросто. То есть не можешь гарантировать. Никто ему сейчас, он это очень хорошо понимает, мне кажется, не может гарантировать, что он уйдет из власти и как бы уедет там. Владимир Владимирович Путин может ему прогарантировать, но как бы там тоже свои нюансы есть. Еще одно важное пытанне тут, раз ужо мы заговорили про глобальныя рэчы кшталту стасункаў Крымля да сітуацыі в рэгіёне, якраз паказальная рэч в гэтай сітуацыі гэта ліст Пуціна да украінцаў. Я тут адразу, Евген, задам пытанне табе. Вось ты ўвогуле мог уявіць, што на сайце Крымля з'явіцца тэкст на украінскай мове? І ось, що гэта для тебе значить? Це звичайно, в радянські часи, коли було протистояння футбольне між Динамо Київ і Спартак Москва, був такий анекдот: в центрі Києва був двоповерховий магазин книжкової знання, і забігає людина, питає: а є у вас книжка «Спартак Чемпіон»? Йому говорять: фантастика на другому поверсі. Отак і тут у нас, звичайно, але якщо в цій статті є те, що з повагою ставляться до української мови, то ясно, що заради такого можна було опублікувати українською мовою. Насправді, можна іронізувати над цією публікацією, але якщо ми звернемо увагу на подальші події, то іронії стає набагато менше. Чому? По-перше, Путін висловлює територіальні претензії достатньо чіткі. Він говорить, що Росію пограбували, що нинішня Україна – це дітище радянського періоду, утворене за рахунок історичної Росії. Це насправді брехня. Просто Путін чітко знає, що в суспільній свідомості, на пострадянському просторі в цілому знають, що Крим було в 1954 році передано від РСФСР до УРСР. Але пересічний громадянин зазвичай не знає, що велика площа Української Радянської Соціалістичної Республіки, там де Таганрог, частина Ростовської області сучасної, там де зараз Янукович в ідеалі, вона була передана до Російської Федерації. Тобто був обмін територіями, не просто якийсь там подарунок на п'яну голову, як там люблять розповідати російські пропагандисти. Путін згадує про Підкарпатську Русь, це українське Закарпаття. Ця гра з русинами у Кремля триває вже не перший рік, вона тривала ще за Ющенка. І це теж небезпечне свідчення. І ще один момент. Путін говорить: Україні Донбас не потрібен. На території ОРДЛО, на території українського Донбасу, яка окупована росіянами, росіяни роздали вже 600 тисяч паспортів. І ці люди будуть голосувати, очевидно, на виборах до Державної Думи. І це
достатньо суттєвий електоральний ресурс. І я впевнено прогнозую, що в Державній Думі будуть люди, які воювали на Донбасі проти України. І повірте, що як тільки вони отримають мандат Державної Думи, вони практично автоматом поїдуть до Парламентської асамблеї Ради Європи, куди російську делегацію у 2019 році повернули на таких умовах, звідки її дустом не можна вигнати, напалмом не можна вигнати. Тобто такі умови. Їм виписали індульгенцію, як казав професор Преображенський Борменталю, що це був такий папір, броня. От вони з таким папером повернулися до Парламентської асамблеї Ради Європи. І ще більш важливе за статтю як таку. Триває інформаційний вал, я б сказав. Тобто після статті Путіна він дає відповіді на питання, що він мав сказати. Потім Пєсков говорить, що насправді жодних претензій до України немає. Потім наступне повідомлення, що цю статтю будуть вивчати в Збройних силах Російської Федерації. Потім, я не знаю, може, що вони зроблять. Зроблять окрему українську сотню в президентському полку Російської Федерації. Я поки не знаю всіх ходів російських пропагандистів, але я, коментуючи азербайджанським колегам, сказав, я б не хотів, щоб будь-яка пострадянська країна отримала подібне дослідження з уст Путіна. Тому що воно свідчить про те, що в Росії вважають, що настав хороший момент для того, щоб Україну щонайменше поближче підтягнути до себе. І в контексті того, що трохи більше, ніж за місяць 30 років незалежності України ми будемо святкувати, це, такий, я б сказав, показова психологічна атака. Марія, як ти думаєш, гэта Путін сам писав? І увогуле, ось яка твоя буде репліка на виказування Євгена? Слушай, я свечку там не держала, кто ему писал, не знаю, но это, конечно, такой очень малообразованный человек. То есть эта статья показывает, что президент Российской Федерации не очень молодой, плохо образованный, склонный к теориям заговора человек и очень опасный. Потому что у этого человека, кроме того, что много странных идей в голове, эта статья не имеет к истории никакого отношения, не имеет отношения к каким-то фактическим вещам, потому что если мы начинаем разбирать историю России и Украины, там много разных сложных проблем, сейчас не будем этого делать. Вот. Но никогда не было ситуации, что такой территории нет, что это все Россия. Такого просто не было никогда. Вот. Но только здесь надо понимать, что вот этот дед, который сидит в Кремле, у него есть еще ядерное оружие. Меня это, честно говоря, больше пугает, чем все остальное, потому что я знаю примерно истоки этих идей. Это как кто-то мне написал из наших аналитиков, что смотри, говорит, Фоменко и Носовский победили в конце концов. Есть такой математик и альтернативный историк в России Фоменко, и я вижу в этой статье отголоски его безумных идей. То есть президент России, еще ко всему прочему, склонен к альтернативной истории. И, конечно, я воспринимаю эту статью как такой, не совсем казус белли, но приоткрыть идею о войне. То есть когда есть такой простой закон мобилизации, когда ты начинаешь мобилизацию, ты не можешь ее раскрутить обратно. Вот они мобилизованы, я не знаю, насколько какая часть там украдена, а какая, правда, потрачена на армию, но мобилизованы они изрядно. И люди нагреты изрядно. То есть люди, которые читают, они даже эту статью не читают, потому что им проще доносится информация. Да? То есть это статья не для образованных людей, и вообще непонятно для кого. Для кого этот человек, у которого горит Якутия, Тюмень прямо сейчас, Челябинск, чудовищные пожары, почти 1000 человек, не 1000, 600-700 в день умирают от коронавируса, еще очень много наводнения. Для кого он вдруг пишет статью о том, что украинского народа никогда не существовало? То есть либо у него деменция, и он не знает, чем он, какой страной он управляет, где он живет, что он делает, либо он готовит войну. Потому что один из известных
ну, и понятных способов мобилизовать собственное население, это найти ему врага. Но я просто, на самом деле, от этой статьи в ужасе, поэтому, может быть, немножко оверреагирую. Но мне прям стало очень нехорошо. Причем он не просто статью написал, он еще и потом объяснение к ней написал. То есть, а вдруг кто-то не понял, что я считаю, что это так. Тут вельмі цікавая рэч, што ў гэтым лісце Беларусі вялікай увагі не надаецца, то бок не паказана нейкай выпрацаванай там пазіцыі. Дык вось, Артём, нам варта насцеражыцца з-за гэтага, альбо наадварот, таму што тут ёсць два падыхода. З аднаго боку, нібыта, як бы яны не пішуць пра Беларусь, таму што і так лічаць, што з Беларусю і так все зразумела, гэта і так наша вотчына, і так частка Расіі, а з другога боку, можа быць, не хочуць накаляць. Як ты думаешь? Да, тут два падыхода, але я лічу, што вось тое, што на наступны дзень ці праз 2-3 дні там на славянском базары учора, да, выступіў Лукашенко, і якраз ён прамову сваю пачаў пра тое, што ў нас есть 3 мовы: руская, украінская, беларуская, все гэта адно. То бок ён цытаваў тое, што казаў Путін, але яшчэ дадаў беларускую мову. То бок іх мысленне оно альбо аднолькавае, альбо Лукашенко мэтанакіравана падыгрывае Пуціну ў яго вось гэтых імперскіх, гэтых шавіністычных вось гэтых амбіцыях і ідэях. І вытаргоўваючы для сябе які профіт з гэтага. То бок я лічу, што Путін вуснамі Лукашэнкі выказаў тое, што ён думае пра Беларусь. Ему не патрэбна гэта было пісаць у лісце, тому што, напрыклад, Зеленскі наўрад ці сказаў бы, да, што беларускі, украінскі і рускі гэта адна мова, адзін народ і так далей. А вось Лукашенко гэта можа сказаць. І гэта абазначае, што Беларусь цяпер, яна фактычна страціла незалежнасць. Калі да гэтага Лукашенко яшчэ быў такім як бы гарантам яе, то цяпер усе гэтыя абставіны давялі яго да таго, што ён, можа, і не хацеў бы гэта казаць, але ён вымушаны гэта казаць, тому што яму трэба усядзець на яго троне. Трэба захаваць гэтую ўладу. І адзіны, хто яму можа дапаможа, гэта Пуцін. Таму ён будзе казаць, што Пуцін хоча, будзе рабіць, што Пуцін хоча. Это цяпер, на жаль, такий цепный пес, что ли. Здесь надо, я давно слежу, поэтому я замечаю, что Путин человек, родившийся в достаточно, такой из питерской лютой подворотни мальчик, для которого давление, это никогда тебе говорят: Владимир Владимирович, вы вот здесь вот нарушили такое законодательство, то есть такой пункт законодательства, здесь такой, давайте перестаньте этим заниматься, потому что мы тогда введем санкции. Вот. А для него давление – это удар по морде, который сваливает его с ног. Никаких действий на его хамское отношение к соседям, на развязывание войны, по большому счету, нет. Поэтому у него есть ощущение, что Беларусь уже его, там всех своих белорусских коллег поздравляю, вы практически внутри этого человека граждане Российской Федерации, дорогие сограждане. Вот. А Украина – это противостояние бесконечное. То есть это страна, в которой диктатора не было, не случилось и не получилось в принципе, удивительным для меня образом, кстати. Единственная страна, кроме стран Балтии на постсоветском пространстве, которая не выродила ни одного засранца вот такого удивительного. Вот. И, конечно, у Путина при этом есть четкое ощущение, что Запад ему ничего не сделает, что бы он ни делал, потому что он ничего и не делает. И масштаб ответа ему не ясен. И ему ни разу не дали по морде так, чтобы он, как питерский подросток из подворотни, понял, что вот здесь вот туда ходить не надо. И, собственно, вот этот дисгармония отношений Запада, России, вот этих отношений при бешеных деньгах, которые заливаются в Европу, я каждый раз устраиваю огромную такую сложную, длительную проверку денег, которые мне предлагают на фильм или проект, потому что в
в 60% случаев там стоят путинские деньги, которые они отмывают, там, в том числе через оппозиционных журналистов, которые просто не знают, что они пользуются этими деньгами, например. То есть ну, у меня было несколько таких случаев, они прям были очень неприятные и опасные. То есть, по большому счету, Кремль чувствует полную, абсолютную безнаказанность. И они, правда, как бы живут, то есть им даже SWIFT не отключили. И они дойдут, поверьте мне, в течение там, 5-6 лет, если, как бы, может быть, даже быстрее, до понимания, где опасно, где они получат по морде. И пока они где-то не получат, они не остановятся. И, ну, вот как-то статья, это даже, то есть это важный показатель его ментального здоровья и тараканов в его голове, но не более того. Еще одна тема про Украину – это отставка Авакова. Ну, тут вельмі распаўсюдзіўся такі мем. Евген, гэта ўвогуле было што? То бок, дзеля чаго гэта робіцца, і гэта нейкая гульня Авакова там на сваю будучую палітычную кар'еру, ці гэта яму ўсё надакучыла, як гэта разумець? І што гэта значыць для рэгіёна ўвогуле, таму што фігура, в прынцыпе, вельмі высокага ўзроўню. Ну, насправді ситуація дуже цікава, тому що версій кілька. Аваков перед тим, як написати заяву про відставку, напередодні зустрічався з тимчасовим повіреним Сполучених Штатів в Україні Джорджем Кентом, таким потужним американським дипломатом, але я не думаю, що тут є зв'язок. Напередодні заяви про відставку Авакова Зеленський зустрічався з Меркель. Ну там така зустріч для Зеленського не надто вдала, і я не думаю, що це була компенсація. Швидше інше. У Авакова непогане політичне чуття, непогана політична інтуїція. І він, я думаю, усвідомлює, що осінь буде важкою. Але ж йому треба себе зберегти, бо, ну, дійсно, він рекордсмен на перебуванні на посаді міністра. Ну, фактично, у владі, ну, він точно входить в, ну, там, Кучма був 10 років президентом, да, Аваков був 7 років міністром внутрішніх справ. Ну, це насправді дуже тривалий термін і для будь-якої європейської країни тривалий. Я думаю, що він пішов, є і така версія, що він пішов сам, щоб йому не запропонували піти, бо 20 липня буде 5 років з дня загибелі Шеремета, і звинувачувані у цій справі вони, ну, за великим рахунком, все більш очевидно є невинуватими. А Аваков і за участі Зеленського, вони ж говорили, що от розкрито справу і так далі. Аваков має ресурс, очевидно, він має ресурс компромату, він має ресурс фінансовий. Я не думаю, що він буде балотуватися в мери Харкова. Тобто, ну це ж не комп'ютерна гра, що людина, яка була дуже потужним гравцем, вона вирішила все обнулити і почати спочатку, ну, а заради чого? Тобто, він швидше намагатиметься себе поміняти на якусь, ну, тобто статус міністра внутрішніх справ поміняти на якусь нову якість. Добре. У нас фінальне. Вось у Драгічыне мясцовыя ўлады зараз выбіраюць назвы для новых вуліц. Рэдкі выпадак, калі ўлады вырашылі запытаць грамадства, як бы людзі хацелі назваць гэтыя вуліцы. Канешне, лукашысты самі прапанавалі свае варыянты. Варыянты, канешне, прадказальныя. Кшталту вуліца Маскоўская, вуліца Петра Багратіёна, вуліца Івана Айвазоўскага і вуліца Георгія Жукава. З 3 асобаў, якія названыя вось у гэтым спісе, ні адна не мела ніякага дачынення да Драгічына. Вот гэта мне заўжды вот гэта ўражвала, да, вось такіх гісторый. Увогуле, што рабіць з гэтым камунізмам в галавах? Ну, таму што зараз вось добра, што з'явілася толькі навіна пра тое, што могуць там надаць адной вуліцы імя Блінова, аднаго з заснавальнікаў Крумкачоў. Вось гэта вельмі добрая ініцыятыва, таму што гэты чалавек і меў непасрэднае дачыненне да горада і ўвогуле, скажем так, фігура знакавая. Дык вось, Артём, гэта адкуль увогуле беруцца такія прапановы
і хто гэта генеруе, адкуль гэта? Тут я лічу прапановы ад грамадзян, гэта як дыялогавыя пляцоўкі па абмеркаванню Канстытуцыі. Это тыя грамадзяне, чый надо грамадзяне. Да? Такія прапановы даюць. Таму я думаю, што гэта ідэолагі падрыхтавалі прапановы ад імя там працоўных калектываў ці якіх-небудзь надзейных грамадзян і казаць, што вось гэта ў галавах драгічынцаў рускі і савецкі мір, я не думаю, што гэта вось прям на 100%. Я думаю, што гэта таксама такая мэтанакіраваная цяпер антынацыянальная палітыка нашых у кавычках, да, уладаў. То бок яны да гэтага яшчэ з нацыянальным нашым, з нашай самасвядомасцю штосьці дзесьці маглі рабіць, то цяпер яны, гэта акупацыйная ўлада, якая фактычна адмаўляе існаванне нашай беларускай культуры, традыцыйнай класічнай беларускай культуры. Яны у прапагандысцкіх роліках смяюцца з беларускай мовы, на беларускам тэлебачанні смяюцца з беларускай мовы. Это што такое? Да? Змагар, да, гэта вось праз каждыя 3 словы ў прапагандысцкіх роліках і на тэлебачанні. Таму гэта таксама, я лічу, мэтанакіраваная палітыка і на мясцовым узроўні. І гэта яшчэ варта знаць, гэта ж Брэсцкая вобласць, Драгічынскі раён, горад Драгічын. Это Брэсцкая вобласць, Брэсцкая і Гродзенскія вобласці, якія самыя былі пратэсна з рэгіёнаў накіраваныя. То бок гэта такая палітыка агрэсіўнага софт-пауэр. Агрэсіўны софт-пауэр. Гучыць смешна, але гэта такі агрэсіўны софт-пауэр. Усталёўка помнікаў савецкім салдатам новых, іх і так вельмі многа, але усталёўка новых. Усталёўка помнікаў там у Брэсце Пушкіну бюст паставілі, жадалі паставіць Ракасоўскаму. І таксама вось гэты назвы вуліц на расійскі манер, да, і імёнамі расійскіх герояў. Ну, то бок гэта ўсё ляжыць у гэтым кантэксце. Я хочу приклад один навести. В Україні є така величезна біла споруда, яка називається Український дім на Європейській площі. Це один з центрів був теж Революції Гідності, але в радянські часи це був музей Леніна. Пікантні ситуації в тому, що Ленін ніколи не був в Україні. Я не тільки в Києві, в Україні взагалі. Але був музей Леніна. Уявляєте просто масштаб споруди, яка потім стала таким культурним центром Український дім. Тому це, я думаю, що це зв'язок дуже помітний між цим. Вось на гэтай цікавай ноце мы, паважанае гаспадарства, і скончым сённяшнюю праграму, ды развітаемся з нашымі спікерамі. Вось бачыце, як музей Леніна ператварыўся ва ўкраінскі дом, так і гэтак званы палац незалежнасці, ды розныя іншыя гаргары, акупаваныя лукашысцкімі чарцямі, ператворацца ў тое, што будзе служыць беларушчыне і нашай незалежнай краіне. Вы глядзелі праграму без акрэдытацыі. З вами быў Зміцер Міцкевіч. Добрага вам вечару і добрых выходных.